Здравствуйте. Наша есть подарочек. Нашу здымачную групу сустракаюць на парозе і адразу становіцца зразумела, тут умеюць прымаць гасцей. Дзеці па чарзе вітаюцца і віншуюць са святам. У якасці падарунка паштоўка сваімі рукамі. У кватэры утульна, а з кухні чуецца водар свежай выпечкі. 4 сыночкі і лапачка дочка, як у вядомым савецкім мультфільме. Калі сям'я вялікая, то клопатаў нямала, але шчасце і радасць таксама ўзрастаюць прапарцыянальна колькасці людзей, упэўнена шматдзетная маці. Детям виднее, какая должна быть мама. Вот. Любить надо своих детей, просто любить. Мне хочется, чтобы мои детки выросли людьми, просто хорошими людьми, добрыми, отзывчивыми, порядочными. Как любой маме. Хочется смотреть на них, радоваться, чтобы они успешными были, здоровыми. Самое главное, наверное, это доброта. Научить их быть отзывчивыми, помогать друг дружке, держаться друг за дружку. 5 разоў мама гучыць ганарова. На справе гэта вялікая адказнасць, памножаная на 5. Старэйшы сын паўналетні праходзіць службу ў арміі. Малодшаму Славіку 1,5 гады. Ён стаў падарункам тату, жартуюць дома, бо з'явіўся на свет акурат на яго дзень нараджэння. Мішу 4, хлопец самы актыўны і цікаўны ў сям'і. Любіць увагу, расказваюць бацькі. 9-гадовая Ліза захапляецца музыкай і танцамі, а Ване споўнілася 14. Падлетак добра вучыцца і любіць футбол. Усе дзеці розныя, але яднае іх дружная вялікая сям'я і дом, куды заўсёды можна вярнуцца. Может, кому-то кажется, что это сложно. Это не сложно. Это просто живешь. Вот она, жизнь такая. И живешь, и все. Всю работу делаешь постепенно. Я бы не сказала, что она мне трудно. Мне муж очень хороший, он мне очень помогает. Может быть, это еще зависит от этого. Потому что он большую часть работы берет на себя. Он мне и вечером поможет, где-то кого-то там и помыть даже, и посуду мне даже может помыть, и подобрать, где я не успела. То есть, мне в этом плане намного проще. Любоў, пяшчота, ласкавасць і дабрыня. Са словам мама звязанае бадай што самае шчырае і цёплае пачуцці. А свята яшчэ адна асаблівая нагода расказаць аб гэтым. Дзеці падрыхтавалі любімай матулі сюрпрызы, але радаваць самага блізкага на свеце чалавека. Яны гатовы штодня. Моя мама добрая, трудолюбивая, красивая. Она самая лучшая из мам наших. Мама сердечко. У шматдзетнай сям'і ёсць свае правілы, залатыя словы якіх ведае на памяць кожны. Открытое, закрыть, грязное, помыть, голодного покормить, грустного обнять. Всегда смотреть за порядком. Никогда не обижать маленьких. И любить всех семью, всю семью. Шматдзетныя бацькі не па чутках ведаюць, дзеля чаго варта жыць. Дзіцячы смех, першыя крокі і словы, а затым і сапраўдныя дасягненні і поспехі. А самая галоўная роля ў сямейнай ідылі належыць, канешне, каханню. У гэтым годзе сям'я Кондратовічаў адзначыць фарфоравае вяселле. Ужо 20 гадоў муж і жонка разам. Падтрымліваюць адзін аднаго і дапамагаюць. У такой вялікай сям'і без моцнага мужчынскага пляча было б няпроста. Будут хорошо относиться к маме, и ко всем будут хорошо относиться. Вот. Главное, чтобы выросли хорошими людьми, чтобы стыдно за них не было. Ни маме, никому. Думали 3 будет, но видите, получилось, что 5. Значит, так Богу надо. Вот. Домой вечером приходишь, они все бегут, на шею прыгают. Знаете, как приятно. Хоть даже и уставшие, но все равно даже силы какие-то появляются. И погулять с ними находится. Годна выхаваць, даць усё самае лепшае паставіць на ногі. Такая адказнасць на сем'ях сёння. Дзяржава распрацоўвае і рэалізуе розныя праграмы па падтрымцы шматдзетных. У нашым раёне акцэнт робіцца на паляпшэнне жыллёвых умоў. Сям'я Кондратовічаў таксама будуе дом з дзяржпатрымкай. Дарэчы, зараз у Маладзечынскім раёне пражывае 1633 шматдзетныя сям'і. З ласкавасцю і любоўю у іх выхоўваецца 5328 дзяцей. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.